Вітаю, сябры! З Новым годом! З вами канал Мае Сэнс, і мы распачынаем другую частку нашага навагодняга марафону. Святы скончыліся, мы накіроўваем думкі ў будучыню. Часам з надзеяй, часам з насцярожанасцю ці нават са страхам, але задаемся пытаннем, што далей? Сёння я прапаную вам разабраць адну папулярную ў інтэрнэце формулу, якая, маўляў, вядзе да поспехаў і ў цэлым да шчасця. Маўляў, таму што, на мой погляд, гэтая формула не працуе і прыносіць адную шкоду, а не карысць. Аднак, калі паглядзець на яе з іншага боку, і гэта ў літаральным сэнсе гэтага слова, то яна становіцца цалкам асэнсаванай. Паглядзім скрозь гэтую адноўленую формулу на 2023 год, які распачаўся, а напрыканцы відэа атрымаем невялічкае заданне па незвычайнаму тайм-менеджменту. Паехалі! Формула, якую сёння я прапаную абмеркаваць, гэта быць, рабіць, мець. Звычайна яна расшыфроўваецца так. Ты хочаш нешта мець. Грошы, спартовую фігуру, удалае асабістае жыццё, што заўгодна. Гэта ўзровень мець. Каб атрымаць жаданае, нам трэба нешта зрабіць. І калі мы аб гэтым думаем, то мы пераходзім на другі ўзровень эфектыўнасці. Не проста ляжым на канапе і марым, што грошы зваляцца на нас са столі, а распрацоўваем план, як гэтыя грошы здабыць. Трэці ўзровень пачынаецца тады, калі мы разумеем, што, каб нешта зрабіць, трэба мець нейкія якасці як асоба. Гэта ўзровень быць. Напрыклад, каб зарабіць грошы, трэба шмат працаваць. Каб шмат працаваць, трэба быць у добрым сэнсе упартым, каб не кінуць справу, валодаць нейкімі здольнасцямі, ведамі, і гэтак далей. Лагічна? Падаецца, што так. Але я думаю, што гэтую формулу разумеюць цалкам неслушна. І, як я ўжо сказала, у такой інтэрпрэтацыі яна не толькі не працуе, а наадварот, нясе вялікую шкоду. Можа, вы ўжо здагадаліся, у чым падвох? Пастаўце паўзу і напішыце свае думкі ў каментарыях. Можа, яны не супадуць з маімі, і мы зловім яшчэ нешта цікавае. Ну што, напісалі? Супер! Цяпер пра тое, як бачу гэтую формулу я. У ёй блага, што тое, якой асобай мы з'яўляемся, ці будзем з'яўляцца, пастаўлена ў залежнасць ад нашых жаданняў. А насамрэч павінна быць наадварот. Нашыя жаданні маюць вырастаць з таго, кім мы з'яўляемся, з нашай асобы. Зрэшты, гэта натуральна. Спярша была асоба, а потым жаданне. Давайце на прыкладзе грошаў. Вось хачу шмат грошай. Што трэба зрабіць? Слушна, пайці ў IT. І вось, у IT ідзе чалавек, якому, напрыклад, у прынцыпе цяжка працаваць з тэхнікай. Ён яе баіцца і ў глыбіні душы верыць, што кампутары працуюць на чорнай магіі. Вось я веру. У дадатак, аказваецца, што для праграмавання нядрэнна бы ведаць матэматыку, а гэта кашмар ягонага дзяцінства. І наогул, ён экстраверт, ён любіць бавіць час з людзьмі, а не адсочваць, з якой літары пачаўся радок коду і ці пастаўлена кропка з коскай на яго канцы. А без гэтага яно не працуе. Тут можна запярэчыць. Падаецца, што гаворка ідзе не аб тым, што мэта няслушная, але аб тым, што шлях да яе няўдалы. Абяры такі спосаб зарабіць грошы, які табе адпавядае, і тая справа. Аднак усё не так проста. Калі мы кажам, што мэты павінны нам адпавядаць, то маецца на ўвазе не толькі наш характар. Глыбейшы і значна больш важны ўзровень – гэта нашыя каштоўнасці. Тое самае, што такое добра, што такое кепска. Што прымальна, што непрымальна. Што важна, а што не. І вось тут высвятляецца, што шмат мэтаў, якія мы лічым сваімі, насамрэч зусім нават і не нашы, а грамадства, у якім мы жывём. Возьмем, напрыклад, каханне, тому што мы ўсё пра грошы ды пра грошы. Дзяўчына усімі сіламі намагаецца знайсці хлопца і пажадана як мага хутчэй выйсці за яго замуж. Навошта? Гэта яе жаданне?
пазбегнуць адзіноты, знайсці блізкага чалавека, быць шчаслівай. Ці яна гэтага хоча, бо 10 разоў ужо пачула на вяселлях сваіх сябровак «Ты наступная!» Або 1000 разоў паглядзела рамантычныя фільмы, вынік якіх заўсёды пацалунак на ўвесь экран. Або маці пастаянна намякае, што гадзіннічак цікае, і бесперапынна знаёміць яе з сынамі сваіх сябровак. Недзе я пачула такі прыклад. Калі апытаць людзей, асабліва з нашай постсавецкай прасторы, што для іх у жыцці галоўнае, то часцей за ўсё мы пачуем здароўе і сям'я. Гэта ж мы чуем у віншаваннях, каб усе былі здаровыя, каб у сям'і ўсё добра. Але калі гэтых жа людзей спытаць, а колькі часу, сродкаў, высілкаў, адным словам рэсурсаў ты выдаткуеш на здароўе ці на сям'ю, то высвятляецца, што зусім не шмат. Людзі не праходзяць курсы дыеталогіі, каб нармальна харчавацца. Яны не ходзяць у спартовую залю, не займаюцца ёгай і не бяруць водпуск у сярэдзіне года, каб правесці зімовыя святы з дзецьмі. Чаму так адбываецца? Таму што мала таго, што грамадства падкідвае нам не нашыя мэты. Яно яшчэ і дзеліць мэты на ухваляемыя і неухваляемыя. Сям'я і здароўе – гэта традыцыйна ухваляемыя прыярытэты. Ну а вось сказаць, што так, я хачу шмат грошаў і крутую кар'еру, гэта неяк няёмка. Ці сказаць, не хачу адносінаў, мне і адной добра. Ці не хачу пахудзець да лета. Альбо не хачу дзяцей. Альбо наадварот, хачу 10 дзяцей і ўсё жыццё быць хатняй гаспадыняй. Уяўляеце рэакцыю? У грамадстве вельмі шмат стэрэатыпаў. Можа, вы ведаеце таксама іншыя мэты, якія нашае грамадства кажа, што яны добрыя, альбо, наадварот, асуджае. Напішыце ў каментары. Вернемся да нашай формулы. І што ж нам з гэтай формулай зрабіць, і чаму я наогул гэта ўсё вам расказваю менавіта на старце Новага году? А вось чаму. Формула «быць, рабіць, мець» насамрэч добрая, толькі чытаць яе трэба слушна. Зрэшты, дакладна так, як яна і напісана, пачынаючы ад «быць». Што я за чалавек? Што мне важна? Чаго я насамрэч хачу? Менавіта насамрэч, а не тое, што мне прапануюць як слушнае. Што для мяне правільна, а што не? Дзе я магу пайсці на кампрамісы, а дзе буду цвёрда трымацца свайго? І тады, чым мне займацца? І тады, да чаго я імкнуся? Што стане вынікам маіх дзеянняў? А як гэты вынік потым паўплывае на мяне як на асобу? Усе гэтыя пытанні варта сабе задаваць. А каб замацаваць тэорыю практыкай, я прапаную вам сёння невялічкае практыкаванне на незвычайны і нестандартны тайм-менеджмент. Звычайна тайм-менеджмент – гэта пра пастаноўку мэтаў, дэдлайны, вось гэта ўсё. А мы зробім нестандартна. Мы заплануем не справы, а наш стан. Як вы хочаце адчуваць сябе сёння ўвечары? А на бліжэйшых выходных? Праз месяц? Улетку? А на наступны Новы год? Можа, больш адпачнуўшым? Можа, больш прывабным? Можа, больш кампетэнтнай? Можа, менш нервовай? Можа, больш моцнай ці моцным фізічна? Можа, лепшай маці ці бацькам? І гэтак далей. Запішыце гэтыя пажаданні на паперку. І праверце, яны напраўду вашыя. І тады зрабіце наступны крок. Запытайцеся сябе, што я магу зрабіць, каб дасягнуць гэтага стану? І зноў, глядзіце на сябе рэальнага, бо ёсць шмат шляхоў да мэты, які менавіта ваш. Што вы можаце зрабіць сёння, што праз тыдзень? Такі шлях стане не толькі шляхам да мэты, але і шляхам да сапраўднага ці сапраўднай сябе. Што ж, спадзяюся, што ў вас нешта атрымалася. А калі вам падаецца, што мэта на год гэта складана і наогул незразумела, якім ці якой я хачу быць, то ў наступным відэа я пакажу вам невялічкае практыкаванне, якое дапаможа вам гэта вызначыць. А пакуль пастаўце лайк, падпішыцеся на мой канал і падзяліцеся гэтым відэа са сваімі сябрамі, бо гэта
мае сэнс. Пакуль.